Вітаю вас, шановне господарства. Гэта гісторыя майго затрымання, і я вам распавяду, што са мной адбывалася з нядзелі па панядзелак. Усё пачалося з таго, што пасля пікета я ішоў да метро, і там ля Якуба Коласа я павінны быў сустрэцца з матуляй. І прайшоўшы сілуэт, я ўжо амаль дайшоў да метро. Я бачу, як мяне абыходзіць нейкі мужчына, высокі, лысы, і адразу убачыў у ім нешта дзіўнае. Я пабачыў навушнік за вухам, і адразу у мяне ўзнікла асацыяцыя з такімі спецслужбамі ФБР, як у фільмах, як кшталту «Людзі ў чорным». І ўсё, я зразумеў, што зараз нешта здарыцца. І ён развярнуўся, і ён кіўнуў камусьці за маёй спінай. Ён крыкнуў «Стоп, мелі!» і схапіў мяне. У гэты момант я крычаў, што здарылася, на што мне яны адказвалі «Сціхні, змоўкні, забі япу». Зразумела, што на расійскай мове. І калі яны мяне закінулі у маршрутку гэтую, я яе так назваў, то адзін з іх мне прыказаў легчы на падлогу. Я адразу падумаў, што калі я лягу, то всё, мяне могуць проста задушыць, і я кінуўся на крэсла. Пасля чаго мне прылецела далонню ў лоб. Гэта было не балюча, але непрыемна. І адразу мне ўзнікалі думкі, што няўжо гэта адбываецца са мной зараз? І галоўнае, за што? За любыя спробы націснуць на зялёную кнопачку, каб адказаць на тэлефанаванне матулі альбо татку. Гэты цітушнік альбо як яго, я нават не ведаю, што гэта за падпадзяленні. Ну, назовем умоўна міліцыянта. Гэты міліцыянт, які, дарэчы, быў у грамадзянскай форме, ён не прадставіўся, ён не сказаў, за што мяне забіраюць, затрымліваюць. І вось ён мяне мітузаў, ён мяне пхаў за любыя спробы нават проста варушыцца. Я нават не ведаў, куды мяне везуць. Мы прыехалі ў цэнтральны раус, і вось гэты самы міліцыянт, ён мяне схапіў за руку і павёў як тата свайго дзіцяці, які нагарэзіў у гэты раус. Мы ўвайшлі ў галоўны ўваход, там налева, там адчынілі нам жалезныя дзверы, проста направа і у вонкавы дворык, дакладней унутраны дворык. І мяне паставілі ля сцяны, сказалі трымаць рукі за спінай. Пачалі апытваць, хто я, дзе жыву, як мяне клічуць, ці ёсць у мяне татуіроўкі, і зрабілі фота на мабільны тэлефон. Потым мяне крышачку адвялі там за кут дома, дакладней будынка раус, і там стаяла яшчэ два хлопца, якіх таксама затрымалі на камароўцы за жаданне проста паставіць подпісы. У них такая была мэта – проста паставіць подпісы. І побач з імі яшчэ было 3 міліцыянта. 2 маладых і 1 старэйшы. Ось акурат ён быў з іх, дакладней з усіх міліцыянтаў, мне падаўся самым адэкватным. Ён адразу пабачыў, што нам сонца пячэ прама ў вочы, прама ў твар, і сам прапанаваў нам стаць у цянёк. Мы пагадзіліся, сталі ў цянёк, але да нас прыйшоў зноў той міліцыянт, які мяне афармляў, і ён пачаў крычаць на нас, што «Якой халеры вы там гуляеце, станьце на тое месца, куды я вас паставіў». Мяне так трымалі гадзіну недзе, і потым зноў паклічылі. Там сядзела жанчына, і яна вось адразу запытала, ці з'яўляецеся вы грамадзянінам Рэспублікі Беларусь. Я адказаў, канешне. Яна запытала, канешне, ці так будзе слушна казаць? Я сказаў, што так, можна казаць канешне, і вядома,
Яна мне на гэта адказала: вы няправільна вымаўляеце. Далей яна пачала запытваць тое ж самае, там, мае дадзены, адкуль я, дзе я жыву, дзе я прапісаны і таму падобнае. І адзін з іх там сказаў, што «А чаго ён такі нізкі? Вось інтэлігент трапіў у вір падзей, не пашчасціла». На што жанчына сказала, што нічога не дзіўнага, ён мае сваю грамадзянскую пазіцыю. І я падумаў, няўжо, маючы сваю грамадзянскую пазіцыю, я нешта парушаю? У нас забаронена мець свае меркаванні? Гэта дзіўна. Потым мае рукі пафарбавалі ў чорную фарбу і зарабілі адбіткі. І там быў аформлены цэлы бланк з маімі адбіткамі, з маімі дадзенымі, там нават татуіроўка была занесена, што там напісана «Шлях сам па сабе мэта». І потым мяне паклічылі далей па калідоры, там мяне зноў сфотаграфавалі, ужо на спецыяльным фоне, там было ля сцяны, а тут ужо на фоне. І я ўжо бачыў, што гэтыя фоты на камп'ютар скінулі і паралельна капаліся ў маім тэлефоне. Пасля чаго мой тэлефон выключылі і сказалі больш не ўключаць. Мяне вывелі зноў на задні дворык і потым паклічылі вось гэтых дзвюх хлопцаў. Што самае цікавае, іх заўсёды клічылі разам, а не паасобку. Зноў я прачакаў хвілінаў 40 і мяне паклічылі зноў. Там сядзеў спадар, ось мужчына, ён сярэднікага ўзросту, ну як я, 1,70 м. І я чуў, як ён лаецца там з астатнімі, што вось там хтосьці адзін затрымаў мяне і ўсё скінулі на яго, а ён нават не ведае, хто я, што я. Ён толькі ведаў, што мяне затрымалі на Камароўцы. І ён пачаў мяне там далей афармляць. Ён там запытваў як мяне клічуць, дзе прапісаны, там папрасіў пашпарт, а я быў без пашпарту нават. І ён час-почас выходзіў на задні дворык, і адзін раз ён як падышоў да мяне, і мне гэта прям запомнілася, як ён мне сказаў. Ён паглядзеў мне ў вочы і ён запытаў: ці гатовы ты ісці да канца? І што, вось я цытую: «Парень, тебе пиздец, тебя режут. Мне вообще похуй, что с тобой будет, но тебя режут». Далей ён запытаў мяне, дзе ты навучаешся? Я адказаў: на заводцы у БДУФК. Ён сказаў, што на заводцы? Ну все, рыхтуйся, тебе адлічаць. Потым у мяне забралі шнуркі, забралі рэмень, мае рэчы, ўсё упакавалі ў маленькі такі пакунак, і гэты пакунак заштампавалі вось такім пратаколам. Пратакол пра тое, што яны зрабілі опіс маіх рэчаў, і з імі, па ідэі, не павінна нічога здарыцца. Мне вельмі часта паўтаралі, каб я не ўключаў тэлефон. Але я знайшоў момант, калі я ўсё ж такі яго уключыў і адправіў паведамленне. У Тэлеграм і Матулі я прадубліраваў, што мяне затрымалі, і я ў цэнтральным РУВД. Я нават не ведаў, як перакладаецца РУВД. Это потым я даведаўся, што гэта РАУС. І пасля гэтага неяк стала лягчэй на душы. Вось, быццам бы вось камень з душы, ён упаў. Я хутка гэта зрабіў, схаваў у кішэню тэлефон, ну і там прастаяў яшчэ хвілінаў 30-40. Сумарна я стаяў 3 гадзіны вось на гэтым двары. Гэта калі не лічыць, калі мяне клічылі туды, там нешта пісалі, фармулялі, там адбіткі ў мяне здымалі. І апошні раз мяне ўжо паклічылі на другі паверх. У нас ужо утрох паклічылі туды. Мы падняліся, і там, і ў гэтым кабінеце першае, што мяне запыталі, гэта
што я там рабіў на камароўцы і што я там крычаў. Пасля адразу ён сказаў, што я табе напісаў, што ты крычаў свабоду і жыве Беларусь. Потым мне далі пратакол азнаёміцца, там пачытаць мае правы і падпісаць. Там падпісаць, што мною прачытана на пратаколе, і падпісаць там пратакол, там яшчэ адзін быў, дзе там правы напісаны і таму падобнае. Я падпісаў, і нас павялі ўжо далей. Дарэчы, вось у мяне штаны, яны даўжэйшыя за маю талію, яны ўвесь час спадалі, і я спецыяльна сваімі рукамі я іх паклаў у кішэні, каб трымаць мае нагавіцы. І ўсё адно знайшоўся адзін міліцыянт, які мне сказаў, што «Ой, а ты што у нас блатной? Ты што, букуеш?» Всё, нас пасадзілі машыну і павезлі чорт ведае куды. Але нам, дарэчы, абяцалі нават даць патэлефанаваць бацькам і, канешне, гэтага не адбылося. Недзе прыкладна ў гэты час мая матуля напісала заяўленне, што мяне скралі. І яна таксама масава пісала розным людзям, у тым ліку вясне, што каб яны дапамаглі мяне знайсці. Гэтаксама пачалі масава распаўсюджваць інфармацыю пра мяне, пра мой пошук Ангеліна, Алексей Кастоўскі, Алесь. Пра мяне напісаў нехта, напісалі годна, напісаў Самбальбай, напісаў Арцідзіба. І пачалі актыўна, вось канкрэтна матуля, Ангеліна, Алексей, напэўна, Алесь, яны пачалі масава тэлефанаваць і вельмі актыўна запар у цэнтральны Раус, дзе, дарэчы, казалі, што мяне там быццам бы не было, хаця яны пачалі тэлефанаваць акурат пасля таго, як я напісаў вось гэтае паведамленне, што мяне скралі, дакладней затрымалі. Хаця я лічу, што гэта мяне скралі. Гэта праўда. Таму што міліцыянты яны былі без формы і нават не прадставіліся. І вось я хачу вельмі падзякаваць сваёй матулі, Ангеліне, Алексею Кастоўскаму, Анжалікі, Алесю і астатнім людзям, якія шукалі мяне, якія распаўсюджвалі інфармацыю. І мною пералічаныя людзі, яны тэлефанавалі ў Раус, яны мяне шукалі, яны запар тэлефанавалі. І дзякуючы вам, моя матуля мяне знайшла. Дзякуючы вам, моя матуля змагла адправіць мне ў першамайскі суд праваабаронцу Святлану. Толькі дзякуючы вам. Інакш я бы проста знік альбо атрымаў бы суткі. Гэтаксама хачу шчыра падзякаваць усім людзям, якія пісалі ва ўКантакце пасты, што мяне затрымалі. Рабілі пасты ў інстаграме, распаўсюджвалі па тэлеграме інфармацыю, што мяне затрымалі. Тыя людзі, якія звярталіся да вясны і да астатніх там СМІ і таму падобныя. Вось дзякуючы вам, я зараз здымаю вось гэтае самае відэа. Дзякуючы вам. І гэта даказвае тое, што у нас, у беларускага грамадства, ёсць вялікая кансалідацыя. І ў гэтым і заключаецца нашая моц. У гэтым. І вось нас прывезлі на Хрэсціна. З намі сидзеў, вось мы сидзелі ўтрох у маршрутцы, я называю гэта маршруткай. І з намі сидзеў там нейкі зусім малады хлопец. Ён такі таксама быў буйны, такі напампаваны. І ён, дарэчы, быў вельмі здзіўлены, калі глядзеў на мяне. Сапраўды, я ўвесь час, я ехаў вельмі шакаваны. І калі мы даехалі да вось гэтых муроў, у мяне быў сапраўды культурны, увогуле нават эмацыйны шок. Я думаю, няўжо мяне? І ў гэты ізалятар. Я глядзеў вось так. І вось гэты хлопец, ён кожны раз, калі я паварочваў у бок галаву, ён такі. Ось, і мы уехалі на Крэсіна, вось гэты брамы раз'ехаліся, мы уехалі проста направа,
далей проста, і нас па аднаму пачалі выводзіць. Прыставілі да стенкі, рукі за спіны, і медсестра запытала пра нашы хваробы, там памерала тэмпературу, пра нашы алергіі запытала, там пра хранычныя алергіі, захворванні. Далей нас павялі ў маленькае памяшканне, зусім маленькае. Там прымусілі распрануцца, нашы рэчы яны абшукалі. Потым папрасілі нас зняць боксеры і прысесці адзін раз. Далей вывелі, потым далі навалачку для коўдры і падушкі і маленькі кавалачак мыла. Павялі нас мыцца на 15 хвілінаў. І, вядома, вось гэтым кавалачкам мыла мы, што там можна памыць. І я толькі памыў ногі і рукі, таму што гэта моя традыцыя. Я заўсёды, калі прыходжу домой, адразу мыю рукі і ногі. Гэта было для мяне вельмі нязвычна, таму што дома у мяне асобная мачалка такая даўгая для спіны, спецыяльны вось там гелі там для цела, для аблічча, для валасоў, розныя рушнікі. Вось, дарэчы, рушнік таксама выдалі. У мяне розныя рушнікі дома для таліі, для цела, для галавы. Там адзін рушнік для ўсяго. Там ты выцер... Не хачу. Мы, канешне, там хутка памыліся і сидзелі астатні час, чакалі, калі нас паклічаць. Ось, і пры гэтым там былі, абмяркоўвалі вось свой культурны шок, што вау, як такое можа быць. І хлопцы мяне павіншавалі з баявым храшчэннем і дадалі, што не сядзеў ні беларус. Дарэчы, хлопцы да мяне нядаўна звярнуліся. Іх завуць Міхась і Віталь. Вітаю ўсіх, гэта Міхаіл. Я з маім сябрам Віталём сидзелі разам 7-го. Ну і 8-го. Разумею, думаю, хто это, да? Я бачу, да, там на мова тебе ж там собрали вельмі хутенько, да? Мы там таксама з Віталём зрабілі кампанію на мова, то що нам по 25 базовых кожнаму просудзілі. Я считал, що це там около 30. Ось, нам по 25, так само вялікія грошы. Ось, зрабілі там кампанію на мова. Я тебе скину спасылку, калі тебе не складана, то, може, там в сторис опублікує яе, калі ласка. Ці, може, у тебя там выходы ёсць, я не ведаю, там на Артядзібу, ці куды попросіць іх таксама, каб яны апублікавалі недзе там у сторысах про нашу кампанію, тому що, так, грошей у нас, сапраўды, зараз няма таких, там за месяц же іх трэба вярнуць, а там на двоих 1350 рублёў. Нядаўна платежы на Мола-Мола былі спыненыя, і мы з вами не можам ахвяраваць зараз грошы на падтрымку людзям. І адзіная магчымасць дапамагчы хлопцам гэта даслаць грошы ім на картку. Давайте дапаможам Міхасю і Віталю. Яны атрымалі 50 базовых велічынаў сумарна на двоих. Толькі за жаданне паставіць подпіс за кандидатаў ў прэзідэнты. Як такое можа быць? У цэнтры Еўропы нас скрадаюць, нас судзяць за жаданне паставіць подпіс. Гэта жэсць. Дзе мы з вами жывем? Ёсць яшчэ адна дзіўная рэч. Па спісах вясны, там, дзе ў іх ёсць спісы затрыманых, чамусьці Міхася і Віталя няма, хаця яны сядзелі разам са мной. Аднаго з іх пакінулі на першым паверсе, там пасадзілі, а нас удвох павялі на іншы паверх. Там нас раскідалі па розных камерах, мяне пасадзілі. Я не памятаю нумар, мабыць, гэта 10-я камера ці што. Адразу, дарэчы, на камеркі цікава мяне сустрэлі. Яны такія, як мяне ўвялі праз вось гэтыя жалезныя дзверы, яны адразу пачалі укаць там у-у-у. І я сказаў дзень добры. Яны пачалі смяяцца з гэтага, але хтосьці з іх сказаў, што о, беларуская мова гэта добра. І ўсе такі, так, добра. Камера уяўляла такі сабе пакойчык на прыкладна 10 квадратных метраў. Пасярэдзіне былі такія даўжэнькія сталы. Яны былі як быццам бы адзін агульны, але бачна, што яны як бы асобныя. Злева адразу прыбіральня, ідзе жалезная сценка і мыйня. Справа тумбачкі.
Адразу за сталамі там уперадзе таксама тумбачка. Тумбачкі слева справа былі двухпавярховыя ложкі. Каб вы разумелі, у мяне былі толькі навалачкі ад коўдры і падушкі. Саміх падушкі і коўдры, а тым больш матраса, у мяне не было. І мяне выратавала толькі тое, што адзін з маіх аднакамернікаў, ён мне пазычыў сваю коўдру сінюю, я яе паклаў на жалезны вось гэты ложак. І адзін таксама з аднакамернікаў даў сваю куртку, каб я паклаў пад галаву. Я, дарэчы, яе не выкарыстаў, таму што ў пакойчыку было шмат вошаў. Таму што да мяне там таксама знаходзіўся бомж, які быў заразны на вошы. Яго потым перавялі там кудысьці, я не ведаю, але вошы засталіся. І мы таксама займаліся тым, што мы вось гэтыя вошы там здымалі рэчы, і вошы там скраблі, там спрабавалі неяк забіць. Нехта там зусім там раздражняўся настолькі, што выкідваў там цэлыя рэчы, таму што немагчыма было. У пакойчыку вельмі сціснутае паветра, там дыхаць немагчыма. Там ёсць свой расклад. Там 6:00 вы устаеце, далей там недзе 8:00 снеданне, потым да гэтага яшчэ будзе перапіс, вас будуць правяраць па спісах, будуць таксама правяраць камеру, і потым вось там снеданне, потым 4 чалавекі ідуць на працы, 2 павінны заўсёды заставацца ў камеры, потым гэтыя людзі, там, калі наступае 13:00, яны іх выпускаюць на шпацыроўку, яны вяртаюцца, потым вяртаюцца з працы тыя, хто выехаў. 3 разы, дарэчы, на дзень даюць ежу, гэта снеданне, абед, вячэра. Тыя, хто працаваў, ім яшчэ, я там не да канца зразумеў, альбо там дадатковы абед, альбо абед па часе з'язджае. Напэўна, ён проста па часе з'язджае. Всё, там вольны час у камеры, і там у пэўны час трэба ўжо класціся спаць. І нам у нядзелю свет, дарэчы, не выключылі, быццам бы спецыяльна. Таму што мае аднакамернікі сказалі, што да майго прыбыцця ніколі так не рабілі. І ўсю ночу мы не маглі заснуць. Адзінае, што дзякуючы масцы я змог яе на вочы нацягнуць, і я хоць неяк спаў. Вось такім чынам. І карысная рэч. І самае немагчымае ў камеры, што гэта час цягнецца проста невыносна доўгая. Невыносна. Я сядзеў, і мяне проста вось так проста трэсла, дрэчыла, і мне была проста злосць на ўсё. Мяне была злосць на сябе, злосць на гэтую сістэму. Я шкадаваў, што вось так я марную час, просто ў пустэчу. І заняцца было нечым, насамрэч. Усё, што я мог зрабіць, гэта хадзіць туды-сюды, вакол стала. Прынцыпу, я гэтым займаўся. Я проста стаў і хадзіў вакол стала. Увесь час. Жесть. І таксама у нас былі газеты, кнігі, і, чытво было, канешне, не па маёй тэме. Я не мог яго чытаць, там былі нейкія гараскопы, там нейкая містыка, там навіны. І там, дарэчы, была нармальная кніга пра Шерлока Холмса. Але я не змог чытаць яе, таму што калі я на нервах, я заўсёды, па-першае, у мяне няма апетыта, а па-другое, сапраўды я не магу сядзець на месцы, мне трэба хадзіць, нешта, я не ведаю, рабіць. Вось так, калі я на нервах, я нічога не магу рабіць. Увесь гэты час на панядзелак я альбо размаўляў з аднакамернікамі. Дарэчы, вось хачу заўважыць, што вось такі метад ізаляцыі, ён увогуле не выпраўляе людзей. Я гэта і раней ведаў і быў упэўнены ў гэтым. Зараз я тым больш упэўнены.
Таму што вось гэтыя людзі, якія сядзелі, яны адзін ужо 20 год за пар сядзіць, іншы 12, і то бок яны мне распавядалі, я іх разумею, што злосць толькі больш назапашваецца, і вось гэтая ізаляцыя, яна робіць толькі горш, яна не выпраўляе. Таму што, па-першае, мы адчувалі сябе рабамі. Я сапраўды адчуў, быццам бы я нейкі раб, і да мяне ставіліся як да нейкай жывёлы. І вось я нарэшце дачакаўся, калі пагрукаталіся ў дзверы і мяне паклічалі. Всеслав Пашкевіч з рэчамі на выхад. Я выйшаў зноў да сцяны, потым вывелі хлопца, які быў са мной, калі нас затрымалі, і мы стаялі ў цэнтральным раус. Нас павялі на першы паверх, там зноў нас распранулі, мы прыселі ўжо не адзін раз, а 2 разы. Мы здалі вось гэтыя навалачкі і гэты рушнік, сталі ля сцяны, вывелі яшчэ 2 хлопцаў. Адзін з іх быў той самы Ягор Ляшчынскі. І вось гэтага самага Ягора чамусьці СМІ палічылі за Артёма Троіцкага, і таму я таксама рабіў пасты потым, што затрымалі Артёма. Але гэта быў Ягор. І вось нам далі распісацца ў пратаколе, там быў свой пратакол тройны, што вось так прыкладна ён выглядаў, што мы атрымалі свае рэчы. Тут проста дадзеныя, тут опіс, што ў нас там ляжала. Я ўзяў гэтай паперы і чамусьці панёс з сабой. Міліцыянт там нейкі сказаў, што навошта ты ўзяў, пакладзі назад. Я сказаў, што я затупіў, зараз пакладу, на што ён адказаў, што ты дебіл. Я паклаў гэтыя рэчы, паперы, стаў ля сцяны. Потым нас павялі ўжо ў буханку нейкую там машыну. І потым нам сказалі, што звонку да нас чакае нейкая падтрымка. Я падумаў, што нас што, там танк чакае, што мы настолькі злачынцы, што з намі паедзе яшчэ нейкая падтрымка. Па войніках там стаяла мая матуля, жонка северынца і яшчэ 2 спадарыняў. Я спрабаваў памахаць, але мяне не заўважылі. То бок мяне заўважылі, але не адразу зразумелі, што гэта я. Нас спачатку давезлі да Фродзенскага, там стаяў нейкі міліцыянт, ён мяне перасадзіў у асабістую машыну. Хлопцаў павялі ўтрох у Фродзенскі, а мяне павезлі у Першамайскі. Я запытаў міліцыянта: «Прабачце, а хто вы?» На што ён мне адказаў: «Для цябе я ніхто». Я кажу: «Добра, ніхто так ніхто». Потым ён даймаў мяне ўвесь час там: «Распавядзі мне нейкую гісторыю. Як ты? Як ты там сябе адчуваеш?» А я весь час ехаў, мяне быў шок. І ён гэта заўважыў, і сказаў, што, дарэчы, ён запытаў, і самыя частыя 2 пытанні гэта: першае, ты першы раз? І другое: ты што, не курыш? Малайчынка. Мы даехалі да Першамайскага, ён мяне вывеў, і там мяне чакала спадарыня Светлана. Гэта было рэальнае выратаванне. Я вельмі дзякую спадарыні Светлане, што вы прыйшлі да мяне, вы прысутнічалі на маім судзе, вы зрабілі цалкам, вы апісалі, што адбывалася, і вы гэта занатавалі. Без вас я бы проста не справіўся. Пачаўся суд, дарэчы, супраць мяне сведчыў там вось гэты спадар, які акурат запісваў, афармляў мяне і нават не ведаў, хто я, што я. Ён лавіўся, што мяне на яго скінулі. Ён супраць мяне і сведчыў. Ён нават не ведаў, як я быў апарнуты ў той дзень і дзе мяне затрымалі. Для прыкладу, ён сказаў, што мяне затрымалі ля ўваходу ў Камароўку на рынак, а па факту мяне затрымалі ля метро, пасля Сілуэта. Суд мне пастанавіў, што я асуджаны на 30 базавых велічынаў. Я пайшоў на выхад, там мяне, дарэчы, чакала Анжэліка. Шчыра дзякую Анжэлікі, што ты прыехала, гэта вельмі важная падтрымка. Гэта сапраўды вельмі крута, калі
Вось трапляеш у такія жахлівыя сітуацыі, і людзі прыязджаюць да цябе, каб проста пабачыць, каб проста падтрымаць. І нават калі не размаўляць, а хаця бы пастаяць, падтрымаць цябе, вось. Хаця б маральна, сваёй прысутнасцю. І вось, дарэчы, вось гэты міліцант, які мяне вёз, ён павёў у канец калідора, і ён аддаваў мае рэчы. Ён даў распісацца ў пратаколе аб уласных рэчаў. І ён адразу ў мае рэчы палез. Я адразу падумаў, што гэта, неяк падазрона, якой халеры. А ён палез за маім пратаколам, ён яго... Ось, паглядзіце, ён... Бачыце, ён які памяты. Гэта ён выцягнуў і вось так скамяў. Скамкаў. Я гэты пратакол вырваў, і пратакол пра рэчы. У мяне два пратакола наконт рэчаў, адзін нармальны быў, а іншы, вось ён яго спецыяльна разам з гэтым пратаколам памяў. Вось той, які ён памяў, я яму і падпісаў і аддаў. Ён яго аднёс у канцылярыю. Вось, дарэчы, пастанова суда, яна была такой. Пашкевіч УВ 07.06 у перыяд часу з 12:40 па 16:05 па адрасе Менск, вуліца Харожая, 8, парушыў усталяваны артыкулам 10 закона РБ номер 114 працяжнік 3 ад 13.12.97 года о масавых мерапрыемствах у Рэспублікі Беларусь. Пасля, як мы міла паразмаўлялі са спадарняй Светланай і Анжалікай, мы пайшлі да прыпынку, там я сеў на аўтобус і даехаў дадому, дзе мяне чакалі Алесь, Уладзь, Бася і Лізавета. Я хачу вельмі вам падзякаваць, што вы спецыяльна прыехалі па маю душу да майго пад'езда, прывезлі мне яшчэ і чарніцаў, і марозіва. Самае галоўнае, што вы прыехалі, вы мяне выслухалі, вы мяне падтрымалі. І мне гэта было важна, камусьці вось высказацца, таму што ўтрымаць у сабе гэта немагчыма. Дзякую вам. Гэта бязмежна важна. І спадар Алесь, ён зрабіў нешта неверагоднае. Ён, па-першае, распаўсюджваў паўсюль пра мяне інфармацыю. Ён запусціў пра мяне інфармацыю ў МКБ. Напэўна, угодна. Арцдзіба распаўсюджваў усяляк інфармацыю. І яшчэ раз, Алесь, шчыры дзякуй. Ты мне дапамог сабраць патрэбныя сродкі на мола-мола. Там 85 было плацежэй. Мне вельмі сумна, што я нават не ведаю, хто гэтыя людзі, але я ведаю, што там мой падпісчык Вікс, я з ім перапісваўся, я ведаю гэтага чалавека. Вось, так як ты падпісаўся, шчыра дзякуй табе, Вікс. Я ведаю, там нехта з Маладзішна таксама падпісаўся. Дзякуй, вялікі. Шчыра дзякуй. Вы паказалі такую кансалідацыю, якую я не бачыў нідзе. За 35 хвілінаў вы сабралі патрэбную суму, каб я плаціў штраф. І штраф я плаціў, дзякуючы Басе, яна мне таксама памагла. Мы з ёй сустрэліся, яна дапамагла мне зняць грошы. Я таксама аформіў сабе уласную картку, таму што ў мяне да гэтага не было яе. Я плаціў штраф праз банк. Гэта робіцца нескладана, гэта трэба ўзяць з сабой рахунак у канцылярыі альбо ў суддзі. І з гэтым рахункам прыйсці ў Беларусьбанк і проста падаць у акенца, і там все за вас зробяць. Дарэчы, суткі на Хрэсціна, яны нават не бясплатныя. Каб пасядзець на сутках, вам трэба заплаціць 13,50. І вось палічыце, каму выдалі 15 сутак. 15 на 13,50 паўнавартасны штраф атрымліваецца. А прадстаўце, калі гэтаму чалавеку яшчэ і штраф зверху. Спадарства, толькі дзякуючы вам я плаціў гэты штраф. Я зараз знаходжуся на свабодзе, я записываю гэтае відэа для вас. І я маю магчымасць зараз перасоўвацца, куды я захочу. І гэта дзякуючы вам. І дзякуючы вам вы назбіралі грошы на аплату штрафа, і не толькі мне, а яшчэ Ягору. І
вельмі аператыўна. Вы назбіралі мне, вы назбіралі Ягору. Я бачыў, што вы назбіралі астатнім людзям, дзе там на мола-мола, якія таксама па тым жа артыкуле. Дарэчы, у мяне артыкул 2334 КОП РБ, частка першая. Я бачу, што вы вельмі хутка збіраеце грошы і гэтым людзям. У вас моцная кансалідацыя. У нас, у беларусаў, моцная кансалідацыя. Мы вельмі моцныя ў гэтым плане. Вельмі шмат людзей, якія не гатовы ісці на пікеты, тым больш на плошчу, але гатовы падтрымаць іншых людзей рублём, а то і не толькі рублём. Мне нават, дарэчы, Ягор Твар-Твар, вось хачу таксама падзякаваць Ягору і Вожыку Алексею. На іх будзе спасылка ўнізе, таксама спасылка будзе на Алексея, на TikTok Ангеліны. Я пакінуў спасылкі ўнізе, каб вы падпісаліся на гэтых людзей, якія мяне выратавалі. І вось Ягор мне даслаў ажно 100 рублёў. І не толькі ён, нехта яшчэ даслаў, там было 3 чалавекі, якія скінулі па 100 рублёў. Наколькі я памятаю, хтосьці даслаў 65 рублёў, 50, і там, такія сумы былі. Гэта далёка не 1 рубель. Панове, беражыце сябе, беражыце сваіх родных. Не давайце ў крыўду людзей, якія трапілі ў такую пастку, калі людзей проста скрадаюць з вуліц, як мяне скралі. І вы не дазволілі нас пакінуць у крыўдзе. Дзякую вам. Заставайцеся такімі. І дзякуючы вам, Беларусь сапраўды мае будучыню, светлую, цудоўную будучыню, таму што Беларусь – гэта людзі. А людзі ў нас моцныя, кансалідаваныя і гатовыя адстойваць сваіх паплечнікаў, сваякоў, сваіх пабрацімаў. Дзякую вам.